дык у нас з табой ёсць ногі. Кодекс канонічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Похваленый Иисус Христос, вітаю вас, наши дорогие радиослухачи. Я кожную пятницу у 16 гадзін мы сустракаемся з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім, які вядзе гэтую такую перадачу вельмі важную, як мне здаецца, такую асаблівую перадачу кананічнага права. Похваленый Иисус Христос. Навеки вечные. Амин. У мінулую пятніцу мы распачалі нашу перадачу на такую тэму, якой з'яўляецца споведь, альбо сакрамент споведзі, альбо сакрамент пакаяння, альбо сакрамент, які яшчэ можа... Прабачэнне, сакрамент Божай міласэрнасці. Гэта сакраменту, калі откроем катэхізіс, вельмі много назваў. Але сутнасць тая, што грэшны чалавек спатыкаецца з ласкай Божага прабачэння, спатыкаецца з ласкай Божай міласэрнасці. І сёння мы працягнем размову на гэту тэму. Толькі, можа, на пачатку... Потому што мы размаўлялі з... Так, некалькі слоў хацелася сказаць на тэму сённяшняга дня. Чаму-то сёння многія святары ў мяне званяць, пытаюцца. Таксама ў Куры было некалькі тэлефонных званкоў на такую тэму, ці сёння абавязвае ўстрыманне ад мясных страваў. Не пост. Не пост. Пост, наогул, нас абавязвае 2 разы ў год, у пепельцовую сераду і ў Вялікую пятніцу. А кожную пятніцу года, калі не прыпадае ўрачыстасць, нас абавязвае ўстрыманне ад мясных страваў. То есть, іншымі словамі, есці можна колькі хочаш, толькі галоўнае без мяса. Бо калі пост, там таксама межаванне колькаснае. Можна 1 раз у дзень з'есці. Дык вось, сёння пост не абавязвае. Устрыманне не абавязвае, то есть не ўстрыманне, не пост. Конечно, калі хто хоча, тут забараніць нельга. І я з раніцы ўстрымоўваўся. Калі хто хоча, забараніць нельга. Але калі нехта з'есць мясныя стравы, граху таксама не будзе. Чаму? Таму што сёння касцёл адзначае ўрачыстасць найсвяцейшага сэрца Езуса. Таму, дарагія нашы радыёслухачы, калі хтосьціка з раніцы захоўвал гэтае ўтрыманне, то ад гэтага моманту, калі афіцыйна зараз ксёндз-канцлер аб'явіў, можа спакойна пайсці да халадзільніка, адчыніць, дастаць кусок калбасы ці мяса, і граху не будзе сёння. Дзякуй. Але ёсць наступнае пытанне. Ці абавязковы ўдзел у святой імшы, ці можна працаваць? Гэта таксама пытанне важнае. Адказ наступны. Удзел у святой імшы не абавязковы, і працаваць можна. Таму што гэтая ўрачыстасць, яна з'яўляецца ўрачыстасцю так званай літургічнай, а не з'яўляецца ўрачыстасцю абавязковай. Бо абавязковай ўрачыстасці іх 10 на працягу года. 4 з іх звязаныя з Панам Езусам, это Божае нараджэнне, аб'яўленне Пана, у небаўшэсці Пана Божае цела. Якія не заўсёды ў нядзелю выпадаюць, таксама Воскресення Хрыста, таксама ўрачыстасць, але выпадае ў нядзелю. Таксама 3 марыйныя ўрачыстасці, гэта ў небаўзяцце Маці Божай, беззаганнае зачацце Маці Божай і 1 студзеня Багародзіцы Марыі. І 3 ўрачыстасці звязаныя з іншымі рэчамі Петра і Паўла, ўрачыстасць усіх святых і ўрачыстасць святога Юзефа. Гэтыя 10 ўрачыстасцяў, калі понятно, што не абавязвае ўстрыманне, і ў гэтыя дні абавязкова трэба быць на святой імшы і ўстрымацца, як кажуць касцёльная запаведь, ад выканання неабавязковай працы. Таму сёння дзень такі лайтовы, можна і мяса з'есці, і можна працаваць, калі хто хоча. І ў касцёл можна не пайсці. Можа ў касцёл не пайсці, калі... Але захвочваем вас пайсці, не гледзячы на нішто. Тым больш, што сёння асаблівым чынам молімся аб святасці святароў. Сёння сённяшнюю ўрачыстасць, і таксама наша канферэнцыя біскупаў пастанавіла, і наогул паўсюдным касцёле гэта дзень малітвы за святароў, аб святасці іх жыцця. Таму, я думаю, малітвы сёння будзе не замнога, асабліва за святароў, таму ўсіх запрашаю, яшчэ вечарам много дзе будуць святыя імшы, нават я яшчэ 2 буду цэлебраваць. Таксама і я запрашаю на Залатую Горку, таксама буду справаваць гэту святую імшу. Вяртаемся цяпер ад нашых штодзённых спраў, ад сённяшняга дня, вяртаемся да нашых праграмных спраў, менавіта да сакраменту споведзі, альбо, як казалі, сакраменту Божай міласэрнасці.
У мінулы раз мы ўзгадывалі вось перш за ўсё адносне таго, як спавядацца. Казалі аб тым, што калісьці была такая вось публічная споведь, цяпер гэта такая асабістая споведь, ушная споведь. Вось казалі пра час і месца таксама, што месца гэта канфесіянал, гэта асаблівае такое месца, якое спецыяльна прызначана менавіта да споведзі. Але што ў некалькіх момантах, калі патрэбна гэта душпастарская дапамога, спавядацца можна па сутнасці ў кожным месцы. Так. Вось. Калі ласка... Яшчэ, можа, адну рэч, якую так. не сказалі ў наступную перадачу, цяпер Ксёндз Александр успомніў аб часе і месцы. Так. Аб месцы мы сказалі, а аб часе, так. час неяк мы трошкі, можа, забыліся, можа, часу не хапіла, ўжо не памятаю. Вось, канешне, спавядацца можна, цэлебраваць гэты сакрамент можна заўсёды, у кожную хвіліну, то есть абмежаванняў нейкіх спецыяльных няма. Вось, але ёсць адно «но». Это уже можа больше не датычыць кананічнага права, вось толькі літургічнага. Гэта перыяд Вялікая Пятніца, Вялікая Субота. Асаблівым чынам яна вельмі завладаваная. Так, вельмі завладаваная. Ось і тут нават гаворка не ідзе аб тым, што святары запрацаваныя. Это сапраўды так. На парафіях трыдум пасхальны, это найбольшыя ўрачыстасці, і ў святароў многа працы, яны заўсёды просяць, каб па магчымасці вернікі спавядаліся раней. Ось, але тым не менш практыка паказвае, што ў Вялікую Пятніцу, у Вялікую Суботу людзей вельмі многа да споведзі. Больш таго, што вельмі здзіўляе, ідуць людзі, якія, скажам, штодзённа альбо штотыдзень бываюць у касцёле. Так? І тут не справа ў тым, што святару не хочацца яшчэ спавядацца, толькі тут ёсць справа нават тэалагічная, бо ў Вялікую Пятніцу мы адзначаем дзень смерці Хрыста. У гэты дзень ён памёр, у гэты дзень ён аддаў за нас сваё жыццё. Сакрамент, вядома, імшы няма. Так, і святая імша не цэлебруецца, да гэта ўсе прызвычаіліся. Ось, але што датычыць іншых сакраментаў, бо па сутнасці спраўца кожнага сакраменту з'яўляецца Хрыстус, і ён прысутны ў кожным сакраменце. А як да сённяшняга дня памятаю, казаў наш прафесар з дагматычнай тэалогіі, у Вялікую Пятніцу, ў суботу няма крыніцы сакраментаў. Езус у гробе. Так. Мы яго даруем магіле. Да? Таму гэта, канешне, споведь будзе сапраўдная, канешне, бо касцёл гаворыць, надзвычайных сітуацый заўсёды можна. Вось, па сутнасці імшу можна адправіць Вялікую Пятніцу, нічога не станецца, свет не заламаецца. Вось. Але ёсць таксама літургія касцёла, ёсць традыцыя касцёла. І ёсць, кажу, тут нават не кананічнае права, толькі больш літургічнае, дагматычнае, што ў гэтыя дні няма крыніцы сакраментаў. Напэўна, нікому ў нармальных сітуацыях, калі это небяспека смерці, ніхто не ўздумаецца дзіця хрысціць у Вялікую Пятніцу, ці шлюбавацца, ці сакрамент святарства ўдзяляць. Таксама і сакрамент споведзі. Да? Ну, кажу, гэта пераламаць вельмі цяжка, на жаль, будзе. І ёсць, як мы ведаем, асабліва па мінскіх парафіях, людзі ідуць. Ну, таксама не адмовіш у споведзі, бо ідуць. Ось. Але з другого боку трэба пастаянна пра гэта казаць і людзям, напэўна, усведамляць гэта, што не таму, што святару не хочацца, яшчэ раз паўтаруся, а таму, што ў гэтыя дні няма крыніцы сакраментаў. Хрыстус памёр. Хацеў бы запытацца яшчэ аб адной рэчы, калі мы ўзгадалі гэтае, калі спавядацца, гэты час споведзі, мне ўзгадалася той наказ, касцёльны наказ, раз у год спавядацца ў перыяд велікодны, камунію і святую прымаць. І вось менавіта мы вельмі часта злучаем нейкім чынам споведь і святую камунію, споведь і удзел у святой імшы. І вось атрымліваецца так, прынамсі я памятаю, бабуля мяне вучыла, што павінна быць адначасова вось споведь і камунія. І калі цяпер мы гаворым аб тым, што камунію прынамсі раз у велікодны перыяд прымаць, то атрымліваецца па сутнасці, што і споведь у велікодны перыяд. Ну, значыць, запаведь касцёльная такая ёсць. Вось, але заўсёды трэба памятаць, што гэта мінімум. Той мінімум, да якой нас касцёл забавязвае, бо калі нават ужо раз у год мы не паспавядаемся, камунію святую не прымем, то якія мы хрысціяне. То есть пытанне аб нашым хрысціянстве, аб нашай веры вельмі моцна паўстае. Ну, я цяпер у якасці часу. Так. Канешне, раз наконт споведзі няма абавязку, скажем, каб это быў велікодны перыядзе. Не, хаця сюды астатнія казалі, а велікодны перыяд заканчваецца вось урачыстасцю спаслання Святога Духа, яшчэ ёсць магчымасць прыступіць да велікоднай споведзі. Ёсць магчымасць, яна будзе называцца велікодная, вось, але абавязак споведзі мы выканаем, калі раз у год паспавядаемся. Але кажу, я на гэта ніколі не звяртаю увагу людзей, як бы не гаварыць людзям аб том, што раз у
год спавядацца недастаткова. Гэта мала. Сапраўды мала раз у год спавядацца. Вось. Тут яшчэ ёсць такое пытанне наконт часу споведзі, як гэта часамі бывае ў парафіі. Перад святой імшой ці падчас святой імшы. Можна спавядацца, нельга спавядацца. Канешне, калі адзін ксёндз на парафіі, праблемы няма. Ён пашоў паспавядаў, потом пасля пайшоў святую імшу адправіў. Ну, калі так ужо станецца, што можа не ўсіх паспавядаў, скажа, яшчэ пасля святой імшы, калі ёсць час, ён усіх паспавядае. Вось. І па сутнасці рэкамендуецца, зноў-такі рэкамендуецца, каб падчас святой імшы не спавядацца. Ну, бо цяжка сапраўды ў двух сакраментах адначасова ўдзельнічаць. Так. Бо я памятаю такую сітуацыю, што калі я спавядаў, нагле пенітэнт знікнуў, з'явіўся, пытаюся, што дрэнна? Не, кажа, на тацу трэба было кінуць. Ось, на тацу трэба было кінуць. Ёсць таксама розныя іншыя сітуацыі. Ось, часамі, канешне, і музыка громка гучыць, арган граць, а можа цэлебрант з громкаказання гаворыць. Ну і, скажем так, спавядацца некамфортна ў гэтай сітуацыі. Ось, больш того, касцёл заахвочвае, каб у касцёла былі зроблены нейкія капліцы споведзі, асобленае месца. І сапраўды, можа, за мяжою многа такіх месцаў бачу, і гэта здае свой экзамен. Сапраўды, чалавек прыйшоў да споведзі, чалавек прыйшоў паспавядацца. У нас, не скажу, што это дрэнна, як вы сказалі, ёсць сувязь вельмі моцная паміж сакраментам споведзі і камуніі. Калі я паспавядаўся, павінен прыняць святую камунію. Скажам, гэтыя сакраменты не звязаны так паміж сабой. Я магу сёння паспавядацца, заўтра прыняць святую камунію. Ёсць такая сітуацыя, не трэба абавязкова пасля споведзі адразу чакаць і прыступаць да... Абавязку такого абсалютна няма, вось поэтому об этом таксама трэба памятаць. Вось часамі людзі вось нават пасля святой імшы, там 8-9 вечар, будні дзень, там перад святамі спавядаюць і чакаюць святой камуніі. Забараніць ім нельга, канешне, вось чалавек хоча прыняць можна, вось, але это не абавязкова. А многія сапраўды лічаць, што абавязкова. Калі я паспавядаўся, абавязкова там на працягу, не веду, гадзіны-двух прыняць святую камунію. Гэта не звязана. Таксама пытанне ўзнікае, вось я ўжо там 2 тыдні, 3 тыдні не быў у споведзі, ці магу яшчэ да камуніі прыступаць? Не магу, так. З гэтым таксама часта сустракаюся. Пытанне прыступання да святой камуніі, это не пытанне, колькі я не быў у споведзі. Вось то ўсё-такі пытанне майго стану маёй душы. Ці ёсць грэх цяжкі, ці няма грэху цяжкога. Калі няма грэху цяжкога, можна прыступаць да святой камуніі. Вось, зноў-такі не можа быць скрайнасці, там 5 гадоў не спавядаўся, камунію прымаю. Это таксама ненармальна. На захадзе з такім я сустракаўся. Я таксама сустракаўся, поэтому, можа, прыклад недобры. Вось, але варта таксама і святарам і вернікам пра гэта ведаць. Нармальная, здаровая сітуацыя. Сапраўда, ёсць грэх. Калі цяжкі, трэба як мага хутчэй паспавядацца, пра гэта будзем казаць. Калі цяжкіх грахоў няма, дзякуй Богу, вось, таксама з перыядычнасцю з нейкую, раз на месяц, раз на 2 месяцы спавядацца. Адзін святар мне такі вясковы пробаш сказаў так: я лічу добра, калі ў мяне мужыкі на парафіі 4 разы ў год паспавядаюцца. Божае нараджэнне, Пасха, Будслаў, і там отпуск парафіяльны дзе-небудзь там яшчэ. Вось, хопіць для мужикоў, няма чаго больш там. Няма чаго. Няма чаго там больш. Гэта, скажем так, паўжар, там паўсур'ёзна было, але сапраўды для многіх людзей это праблема да споведзі. Яны, як бы, маюць пэўныя цяжкасці з гэтым, поэтому таксама прымушаць людзей там не трэба. Бо, напрыклад, у Італіі быўшы, я таксама, як на мой погляд, сітуацыя не зусім нармальная была, калі дзетак пасля першай споведзі, вось пакуль ходзяць у школу, кожны тыдзень прымусам вядуць да споведзі. Хочаш, не хочаш, гэтыя бедныя дзеці не ведаюць, што ім кожны тыдзень казаць. Я ўжо на памяць ведаў, што яны мне скажуць. Яны ўжо, што там дзіця мог саграшыць, якія там тыя грахі. Бацькі не спавядаюцца, але ў дзецях такую пабожнасць нібыта развіваюць, кожны тыдзень будзе святой споведзі. Дзеці заканчваюць школу і больш нагой у касцёл не прыйдуць, бо яны ўжо нацярпеліся. Вось таму тут трэба вельмі уважлівым, вельмі асцярожным быць наогул з прымусам да споведзі, наогул з прымусам. Але таксама ў такой вот сітуацыі з цэлебраты сакраменту пакаяння, бо гэта рэч сапраўды вельмі такая асабістая, рэч вельмі інтымная, вось, і сапраўды з вялікай далікатнасцю да яе трэба падыходзіць. Мы казалі пра месца, мы казалі цяпер вось пра час, а таксама хацеў бы закрануць такую рэч, абавязак споведзі перад тым, як быць у іншых сакраментах, напрыклад, хросныя, сведкі бежмавання, канфірмацыі і так далей. Вельмі часта ад іх таксама
ставіць такія святары патрабаванні споведзі? Ну, скажу так, гэта вымаганні душпастарскія і, напэўна, маюць свой сэнс. Так? Кананічных, скажем так, патрабаванняў, каб хросны перад тым, як выканаць тую пачаць выконваць гэта заданне, бо яно выконваецца ўсё жыццё пасля, так, ці сведкі канфірмацыі, ці сведкі шлюбаў часамі здараюцца. Вось. Ну, кананічна, скажем так, яны, можа скажу так, не павінны быць у святой споведзі. Права ад іх гэтага не патрабуе. А права патрабуе, каб яны былі практыкуючымі католікамі. Вось. Ну, а для практыкуючага католіка нармальная рэччу быць пастаянна ў стане свячальнай ласкі. Ну, калі католік практыкуючы, хожу ў касцёл, ну, калі ёсць грэх, ну, я стараюся хутчэй пайсці да споведзі паспавядацца. Не таму, што я буду хросным, а таму, што мне некамфортна з тым грахом жыць. Разумею, а вось калі гэта сакрамент шлюбу, то маладыя абязаны перад сакраментам шлюбу прыступіць? Ну, канешне. Канешне. І вось у гэтым моманце абавязак ёсць, на іх накладаецца. А зноў-такі не кананічна. Не кананічна. А вось менавіта кананічна мяне цікавіць. Ніколі не гавораць. Вось. Поэтому, ну, здараюцца розныя сітуацыі. Нават бывае так, што адзін з маладых можа не прыняць святую камунію. Розныя сітуацыі бываюць. І адпаведныя акты робяцца, дакументы. Гэта можа трошкі, скажем так, дзіка бачна і выглядае, ну, але так можа быць. Чалавек можа быць неверуючы, чалавек можа быць неахрышчаны, вось, дэкларуецца як неверуючы, напрыклад. Можа здарыцца сітуацыя, калі адзін з маладажонаў не прымае святую камунію, і гэта зусім не мае нічога супольнага з сапраўднасцю сакраменту шлюбу. Ну, конечно, нонсенсам быў бы, каб святар альбо чалавек, які мае прыняць сакрамент святарства, дыякан, прэзбітэр, біскуп, каб ён ішоў да гэтага сакраменту ў стане граху. Ну, зноў-такі, кананічнае права гэтага не вымагае, але здравы смысл, ну, напэўна, калі я... Але маральнае права вымагае. І маральнае права вымагае. Вось, отец Александр у нас мараліст, адразу бачна. Да? Конечно, то есть, з пункту гледжання кананічнага права, да, святарства існуюць там шэраг перашкодаў, якія ёсць, калі іх немає, калі ласка, чалавек можа прыступаць да сакраменту. Вось, з маральнага пункту гледжання, канешне, ён сам павінен быць у стане свячальнай ласкі, бо, кажу, то будзе нонсенс, калі чалавек, напрыклад, прыме сакрамент біскупскага пасвячэння і знаходзіцца ў стане граху. Ну, это неяк так вот. Разумеем. Дзякуй шчыра. Наступнае такое пытанне кранаецца таксама сакраменту споведзі. Гэта адносне магчымасці выбару чалавекам, які спавядаецца, пенітэнтам святара. Бо я вельмі часта сустракаюся, асабліва тады, калі старэйшыя дзецям, унукам кажуць, вось да гэтага ідзі святара, бо ён ганяе добра, альбо ідзі да таго, бо ён міласэрдней. Вось, альбо... А найлепей ідзі да глухога? Так. А вось старэйшы, глухаваты і вельмі добра. Вось да гэта яшчэ раюць адзін другому. Вось туды ідзі, вось да гэтага ідзі, а да гэтага не хадзі. Бо ён табе такую пакуту задае, што ты будзеш разбірацца з гэтай пакутай яшчэ 2 тыдні, паплачаш і так далее. Дык вось магчымасць выбару спаведніка. Якая яна? Ну, скажем так, конечно, на контрспарадчыка будзем казаць яшчэ. Вось, конечно, чалавек мае права выбраць, каму спавядацца, бо ўсё ж такі ў сакраменце споведзі можа як нідзе, можа ні ў якім іншым сакраменце, як бы такі асабістыя якасці спаведніка, цэлебранца, ну, могуць мець значэнне, сапраўды. Ну, звычайна просто чалавеку можа нехта падабацца, можа нехта не падабацца. Нягледзячы на тое, што мы спавядаемся перад Богам, святар толькі сведка, выступае як лекар і суддзя, ўсё ж такі так званы чалавечы фактар, асабліва ў сакраменце споведзі, калі чалавек, ну, адкрывае пэўныя элементы свайго жыцця, скажем, вельмі прыватныя, вельмі інтымныя, можа вельмі саромныя такія рэчы гаворыць. Вось, таму, канешне, чалавек мае права выбару. Да? Адзінае, скажем, якую касцёл ставіць абмежаванне, на яго праз прадчыка буду казаць, але калі быў грэх супраць 6-й запаведзі са святаром, то да гэта святара ісці нельга спавядацца. Тут права забараняе, больш того забараняе пад пакараннем, святар пападае ў скамунікулята сентэнцыя, вось такое спецыяльнае касцёльнае пакаранне, вельмі паважнае, ад якога можа, скажем так, вызваліць толькі апостальская сталіца. Гэта справа вельмі паважная, і гэта адзіная рэч, калі касцёл забараняе вось да гэтага, табе ў такой сітуацыі да гэтага спаведніка нельга ісці. Астатняе, ну, калі кажу, святар мае адпаведныя паўнамоцтвы, зараз пра іх будзем казаць, то ён спавядае, ён сядзіць у канфесіянале, сядзіць Іванов, Петров, Сідаров,
Можа быць у аднаго вялікая чарга, у каго меншая. Ну, людзі па-рознаму кіруюцца рознымі думкамі. Я да гэтага пайду, бо там, напрыклад, больш хвілін там ніхто не сядзець, хутка пойдзе, да? Я да гэтага пайду, таму што ён пабожны, таму што вось. Я да гэтага пайду, таму што ён мяне ведае, мае грахі ведае, как бы я ведаю, што ён мне скажа, і можа у чалавека няма такой як бы боязі, а што скажа наступны святар, а што ён падумае. Часамі вельмі часта на адпустах, напрыклад, парафіяльных, таму гэта вось вельмі файная традыцыя, што ў нас часамі захоўваецца, прыязджаюць святары з іншых парафій. Бо калі доўгі час на парафіі сядзіць адзін святар, ну, па пэўных справах парафіяна можа быць незручна ў яго спавядацца. Не таму, што ён благі, не таму, што ён якія прэтэнзіі да яго маюць, проста Ну і пад начальнымі могуць быць святарамі. Так, пад начальнымі нельга спавядацца. Ну, як нельга, ну, права не захвочвае, не рэкамендуе. Вось таму вось гэтая справа сапраўды вельмі далікатная. Напэўна, прымушаць некага, ідзі ў таго паспавядайся, ідзі таго паспавядайся. Ну, прымус рэч не добрая ніколі. Можна пасаветаваць. Напрыклад, недаўно мяне адна дзяўчына напісала ў вайберы, там ёсць пэўныя праблемы, з кім вы параеце паразмаўляць, у каго параеце паспавядацца. Да? Пытанне я адказаў. Я лічу, што такіх вот там такі-то святар, скажем, меў дачыненне з такімі-то справамі, можа з ім паразмаўляйце, паспавядаецеся гэтак далей. Да? Параіць можна. Але тут такое ўжо па суннасці ідзе духоўнае кіраўніцтва, не толькі ну, там споведь. было і тая, там пул на пул. То есть часамі гэта Думаем, што справу духоўнага кіраўніцтва мы таксама пазней закранем. Пазней закранем. Але вельмі часта пачаткам духоўнага кіраўніцтва будзе сакрамент споведзі, як бы там не было. І часта нават пасля духоўных размоў чалавек удзяляць адпушчэнне грахоў таксама. То есть тут гэта рэчы павязаны, хаця, канешне, ну, гэта рэчы розныя, як бы там не было рэчы розныя. Дык вось, што тычыць распарадчыку сакраменту пакаяння, бо мы казалі, што ідзём да святара, які сядзіць у канфесіянале. Ну, першае патрабаванне, вельмі неабходнае патрабаванне, што распарадчыкам сакраменту пакаяння з'яўляецца толькі святар. Прэзбітер. Святар, то есть прэзбітер і біскуп. І біскуп. Конечно, і біскуп могуць спавядаць. Бо кажуць, часамі ксёндз д'якан таксама. Не, д'якан абсалютна не можа спавядаць, толькі святар, то есть той, хто мае уладу святарскае пасвячэнне, толькі той можа прымаць сакрамент споведзі. Да? То есть это неабходная умова. Чалавек, які не мае сакраменту пасвячэння, у ступні прэзбітарату мінімум, ён не можа сапраўдным чынам спавядаць. Больш того, калі паспавядае, там жукары касцёльныя кланяюцца, это ўжо іншая справа. Не можа таксама удзяліць прабачэнне грахоў. Не, абсалютна. Бо часамі бывае такая сітуацыя пры намашчэнні хворых. Мы аб гэтым будзем казаць, што няма споведзі беспасрэднай, але ёсць дараванне грахоў. І тут таксама святар, толькі святар. А намашчэнне хворых такі толькі святар. Ну вось. Там вся фішка, да, то есть намашчэнне хворых опять толькі святар. Д'якан не можа намашчэнне хворых удзяліць, да? Але для сапраўднага адпушчэння грахоў патрабуецца, каб распарадчык, апрача улады, якая праходзіць пасвячэнне, меў таксама паўнамоцтва ажыццяўляць яе да тых вернікаў, якім удзяляе адпушчэнне грахоў. То есть наяўнасць сакраменту пасвячэння гэта неабходная умова, але яшчэ недастатковая. І што яшчэ? Вось это паўнамоцтва. Паўнамоцтва ад касцёла для адпушчэння грахоў. Для таго, каб прымаць сакрамент споведзі. Каб прымаць сакрамент споведзі. А для каго канкрэтна? Ну, каго канкрэтна спавядаць? Вот ёсць розныя групы вернікаў. Ну, вось калі можна гэта закрануць больш. Закранем гэта пытанне. Ну, конечно, большасць вернікаў ніколі з гэтым не сустракаецца. Бо людзі прыйшлі ў касцёл, ксёндз ёсць, ён спавядае, напэўна, ён мае, там кажуць, усе неабходныя дакументы, ён там ведае, што трэба. Я прыйшла паспавядацца, я паспавядаюся. Да? Дык вось, гэта гісторыя, гэта паўнамоцтва на сапраўды вельмі такая, ну, цікавая, таму што, як я ўжо сказаў сёння, сакрамент споведзі рэч вельмі такая прыватная, вельмі інтымная. Ну, у сярэднявеччы былі, скажем, дажыванні тут, поэтому касцёл так вось пастанавіў, што мало таго, што ты проста святар, касцёльная ўлада павінна дазволіць табе, каб слухаць споведь. Бо гэта рэч сапраўды вельмі паважная, вось вельмі такія сур'ёзныя. Да? І яшчэ размежавала, каго споведь слухаць можна ці не можна. І зараз будзем пра гэта казаць. Вось ёсць такія, звычайна, скажу так, датычыць усіх вернікаў, вось, але ёсць пэўныя элементы. Да? То есть, па-першае, што варта звярнуць увагу, ёсць некаторая група, скажем так, святароў,
якія могуць спавядаць на ўсім свеце, незалежна, то есть ніякой групы, то есть просто спавядаць кожнага, понятна, ахрышчанага чалавека. Мы казалі, што сакрамент споведзі гэта ён цэлебруецца толькі для ахрышчаных, такі як кожны іншы сакрамент, бо сакрамент хросту змывае ўсе грахі. Гэта рымскі пантыфік, кардыналы і біскупы, хіба што біскупу ў нейкім і канкрэтным месцы біскуп таго месца забароніць. Вось, з моцы права, без якага дазволу, толькі таму, што гэтыя людзі з'яўляюцца альбо папам рымскім, альбо папам на пенсіі, таксама. Маем такую сітуацыю цяпер. Такую сітуацыю, так, альбо кардыналы, ось, альбо біскупы, на ўсім свеце яны могуць цэлебраваць сакрамент на ўсім свеце ўсім вернікам. Тут няма ніякіх абмежаванняў. Кажу, хіба што з біскупам нейкі канкрэтны біскуп на канкрэтным месцы забароніць. Ну, гэта адразу... Але забароніць можа толькі біскупам, кардыналам і папе не можа. Кардынал папе не можа. Але, зноў-такі, да гэта трэба пастарацца. Каб ужо біскупу забараніў спавядаць, гэта павінна быць нешта вельмі, вельмі паважнае, вельмі сур'ёзнае. У гісторыі былі такія сітуацыі? Ну, калі права пра гэта гаворыць, значыць, нешта ж было. Напэўна, нешта было. Вось, ну, дзякую Богу, што сакрамент споведзі акутна таямніцы, вось таму мы, можа, да канца і не ведаем. Вось, то мне нараз на катэхезе запыталіся людзі, з чаго папа рымскі спавядаецца. Я кажу, ну, па-першае, не ведаю, ніколі яго не спавядаў, а па-другое, каб і ведаў, то і так бы не сказаў, бо абавязвае таямніца споведзі. Вось, поэтому, ну, гэта рэч так ёсць. Але, ну, як мы ведаем, папа, ёсць сітуацыя, здараецца, спавядаюць некалькі разоў у год публічна, цяпер это набажэнства пакутнае адбываецца ў Ватыкане. Пэўна, бачылі папу канфесіянале, і так дзіўна па-італьянску спавядаюцца, не збоку, толькі спераду канфесіянала. Ну, гэта зноў-такі традыцыя. Таксама бачылі некалькі было здымку, як сам папа спавядаўся, напрыклад. Кардыналы, напэўна, часамі таксама спавядаюцца, верым у гэта. Вось, біскупы і самі спавядаюць раз на нейкі час. Біскупы таксама, ну, у Буцлаве можна пабачыць. Бачым. Вось, біскупы не толькі ў Буцлаве, дзякуй Богу, ну, трошкі спавядаюць нашы біскупы, канешне. Часу на гэта немнога, ну, але часамі здараецца. Вось. Ўсё-такі асноўны цяжар споведзі ляжыць на святарах. Ну, так. Тут нічого не зробіш. Звычайныя прэзбітары, вось, прэзбітары, якія маюць гэтае заданне ў касцёле. Заданне вельмі адказнае, хаця, кажу, нялёгкае. Заданне сапраўды нялёгкае. Вось. Дык вось, сярод прэзбітараў таксама ёсць тыя, якія гэта паўнамоцтва атрымліваюць з моцы пасады. Перадусім, это пробашч. Да, то есть пробашч з моцы пасады. Толькі таму, што чалавекам прызначылі пробашчам, ён можа спавядаць усіх вернікаў, якія знаходзяцца на яго парафіі. Але гэтым самым дэкрэтам, што ён з'яўляецца пробашчам, ён атрымлівае так званае, ну, хабітуальнае, то есть сталае паўнамоцная споведь, які можа карыстацца ва ўсім свеце. Да? Хіба што зноў-такі паасобныя ардынарыі забароніць. Бо такія сітуацыі могуць здарыцца. Праз то, што ён сам факт яго прабашоства дае яму магчымасць спавядаць ва ўсім свеце, па сутнасці. Магчымасць споведзі ва ўсім свеце. Вось. І другая, скажем, пасада, якую чалавек можа, святар можа выконваць, гэта канонік пенітэнцыярый. Гэта такая для радыёслухачоў, скажу, гэта спецыяльная функцыя ў касцёле. Гэта святар, які адпускае грахі, ну, скажем так, уладай біскупа. Так, бо ёсць такія справы, ёсць такія грахі, нават злачынствы. Пра гэта будзем, спадзяюся, пазней сказаць у касцёле. Не толькі грахі, ёсць часамі злачынства. Вось, зусім да недаўняга аборт да гэтага адносіўся. Так, то есть грахі, якія могуць адпусціць, скажем, па праву можа зрабіць толькі біскуп. Вось, але біскуп, ну, зноў-такі сваёй, можа быць, занятасцю, альбо ж ён прызначае аднаго святара вот этим канонікам пенітэнцыярыем, які мае ўладу менавіта адпускаць гэтыя грахі, якія можа адпусціць біскуп. Разумею, дзякуй шчыра. У нас ёсць званочак у студыю, калі ласка, папрашу. Хвала Христу. На веки вечный, амин. Вітаю шчыра, прадстаўцеся, калі ласка, на пачатку. Я з костела Киева, Мордилка Люция Адольфовна. Я сама инвалид. Если что-то не так, то пробачьте меня. Ничего страшного, что ласка. Но у меня такой вопрос возник. У меня сын православный, он ходит в костел. А у меня муж тоже православный. Имеет ли право сын идти на исповедь?
И как его подготовить к исповеди? Потому что он уже взрослый, 41 год, но он сам инвалид, душевно больной. Помогите, пожалуйста, как правильно сделать? Значит, я разумею, что сын не женаты, хутчэй за ўсё, і Не женатый. не женаты, так. Был с девчиной, но по связи с болезнью она его бросила. Понятно. Вось. Калі ў чалавека няма перашкодаў, а вы, я так зразумеў, каталічка таксама, так? Я католичка, да. Вось. Тут уже это пытанне не раз у нас узнікала, вось, з таго, што вы каталічка, ваш сын па праву касцёла таксама з'яўляецца католікам. Да, то есть не важно, што яго ў царкве хрысцілі, вось таксама і наадварот дзейнічае. Вось і таму то есть звычайна яго можа падрыхтаваць да сакраменту споведзі. Канешне, у выпадку хваробы это трэба просто можа звярнуцца да свайго пробашча, сказаць, што ёсць такая сітуацыя. Альбо не знаю, они знают, наши ксензу все знают, потому что душевно больной, он инвалид армии. Інвалід арміі, так. Да. Вось. С армии пришел такой больной у меня. А ён ніколі не спавядаўся перад гэтым, так? А он споведался, но я не знаю, разрешать ему, не разрешать, но он идет без моего согласия. Не. Я думаю, что это большой грех на моей душе, что я именно как православный, но иди на исповедь. Не, это у любым выпадку это не грех. Чаму? Таму што таксама праваслаўныя могуць у нас спавядацца. Мы ўжо некалі казалі нашай перадачы, калі праваслаўны вернік просіць святара каталіцкага споведзі, калі падрыхтаваны, то ксёндз не можа яму адмовіць. Вось тут не перажывайце абсалютна. Калі ён ідзе, калі ён хоча спавядацца, сапраўды святар яго паспавядае. Тут за гэта не перажывайце абсалютна. І споведзь будзе сапраўдная, і у вас граху ніякага не будзе, гэта абсалютна. Ясно. Дзякую вас. Калі ласка. З Богом вас. З Богом, з панам Богом. Дзякую вам, нашы радыёслухачы, за тое, што тэлефануеце. Ёсць такія пытанні розныя у кожнага з нас, таму, калі ласка, тэлефануйце, запытайцеся. Быць можа, патрэбна будзе трохі пачакаць, пакуль вось мы тутай закончым агульную мысль, але заўсёды паспрабуем адказаць вам на вашы пытанні. Вось, працягваем далей нашу перадачу. То есть мы сказали, что з моцы пасады, это может быть пробашч заўсёды і канонік пенітэнцыярыі. Так? Іншая сітуацыя, это уже канкрэтна ардынарый месца, можа даць канкрэтнаму святару дазвол спавядаць канкрэтных вернікаў. Да? І як гэта звычайна робіцца? З дыцэзіяльнымі святарамі, святары, якія служаць у пэўнай дыяцэзіі, у Беларусі так прынята, што ў дзень святарскага пасвячэння, калі святар стаў святаром, біскуп адразу даеце яму дэкрэт, які дазваляе цэлебраваць сакрамент споведзі. І тут уже не будзе праблемы, ці ён будзе пробашчам калі-небудзь, ці не будзе, ці будзе вікарыем, ці не будзе, і наогул, што ён будзе рабіць у касцёле, ён можа спавядаць. Да? Гэты дэкрэт, калі даець біскуп, скажем, месца каардынацыі, ардынарый месца каардынацыі, то есть таго месца, дзе святар у якой дыяцэзі будзе служыць, так простай мовай кажучы, ён сапраўдны зноў-такі на ўсім свеце. Калі нешта здарыцца, не дай Божа так, што гэтаму святару трэба будзе забараніць спавядаць, всякае ў жыцці здараецца, могуць быць нейкія надужыванні, то зноў-такі той самы ардынарый можа гэты дазвол забраць. Альбо выдаць іншы дэкрэт, который забараняе. Так, альбо іншы дэкрэт, які забараняе, можа забраць. І тады ўжо гэты святар не зможа спавядаць нідзе ў свеце. Калі свой біскуп, то есть калі той, які даў, забірае, значыць забіраецца ва ўсім свеце. Але можа быць так, што зноў-такі забароніць нейкі біскуп на нейкай сваёй тэрыторыі, тады, значыць, ты не зможаш спавядаць толькі там. Гэта ўсё для сапраўднасці сакраменту споведзі. Тут трошкі іншая сітуацыя з членамі манаскіх інстытутаў. Таму што члены манаскіх інстытутаў на моцы права могуць спавядаць сваіх субратоў. Так, тыя знакі пражываюць у кляштары пастаянна, вось, і як бы іх ардынарыем з'яўляецца іх правінцыял. Так. Калі святар, які з'яўляецца манаскай асобай, пачынае працаваць у парафіі, вось, тады, калі да пробашч няма пытанняў, для пробашча, як мы сказалі, аўтаматычна дазвол на споведь, а калі, напрыклад, вікары ці проста ў кляштары не жывець, трэба заўсёды звяртацца да ардынарыя, вось месца яго сталага пражывання, то есть дзе ён будзе жыць, каб ардынарый кожны раз даваў дазвол на споведь. А калі, напрыклад, такая сітуацыя, я папросту са сваёй практыкі таксама ведаю, што пры пасведчанні, сакраменту пасведчання, вось, дыцэзіяльны біскуп месца пасведчання выдаваў дэкрэт аб магчымасці споведзі. Толькі гэты дэкрэт сапраўдны на месцы, толькі ў той дыяцэзіі. Толькі ў гэтай дыяцэзіі. Там іх можа быць толькі ў той дыяцэзіі. Хіба што гэта дыцэзіяльны біскуп таго месца, куды вы мелі пастаяннае, дзе было ваше пастаяннае месца пражывання.
Ну, у монахаў сталага Ні, месца так. пражывання тутака толькі Ёсць. тады, калі яны так званыя, ну, сталыя монахі, напрыклад, пападаюць у гэты манастыр і ўсё. Не-не-не. І больш не Не, выходзяць. згодна з правам, месцам пражывання манаскага члена інстытута кансакраванага жыцця альбо таварыства апостальскага жыцця з'яўляецца месца прыпіскі таго дома, куды ён прыпісаны. Ну так, але там няма такога стала, там кожных 3-4 годы Па змяняюць. праву кананічнаму гэта сталае. Для Ага. монахаў. Ну, Для монахаў так. А вось тут яшчэ у Беларусі такая сітуацыя нядаўна здаралася, трэба было аднаму святару тэрмінова пісаць дэкрэт на споведь. Чаму? Таму што, напрыклад, іх манаскі дом, скажем, ну, знаходзіцца на тэрыторыі віцебскай дыяцэзіі, а святар працуе ў Мінску. А ён прыпісан да таго дому ў віцебскай дыяцэзіі. То есть фармальна на споведь павінен дазвол даваць біскуп віцебскі. Бо мітрапаліт мінска-магілёўскі даў дазвол, толькі ён сапраўдны толькі нашай дыяцэзіі. Бо ён не з'яўляецца ардынарыя месца сталага пражывання. Так. У манастыры можа жыць месяц, 2, 5, можа 10 гадоў пражыць. І так, для монахаў, для членаў інстытута кансакраванага жыцця, менавіта месца прыпіскі, так званай, да? Абадыенцы, у некаторых называюцца, так. У некаторых кляштарах это па-рознаму, у некаторых законах это па-рознаму ёсць, з'яўляецца менавіта месца знаходжання таго дому альбо кляштара, да якога яны прыпісаны. І таму, калі мяняецца кляштар, калі, напрыклад, кляштар мяняецца на тэрыторыі адной дыяцэзіі, няма клопату. Няма праблем. Калі дыяцэзіі мяняюцца, то павінен адпаведны ардынарый выдаваць. Я хацеў таксама запытацца адносне тых прывілеяў, якія атрымоўваюць альбо атрымоўвалі калісьці там менавіта вось члены такіх законаў, кляштараў і так далей, адносне адпускання і прабачэння тых альбо іншых грахоў. Бо я, напрыклад, ведаю, што нам прынамсі так казалі, што ордэны, так званыя каптуровыя, мелі прывілей споведзі і прабачэння граху аборцы. Магчыма такая, то есть, бо гэта быў спецыяльны прывілей, які быў выдзелены. Апостольская сталіца можа даць любы прывілей. Да, то есть рымскі пасад, апостольская сталіца можа даць любы прывілей, каму хоча. Вось таму дапускаю, што такое магло быць і напэўна было. Бо гэта дамінікане і францішкане карысталіся ў сувязі з тым, што яны жабрачыя законы. Так, жабрачыя. Толькі цяпер пытанне, ці гэта сёння дзейнічае, ці гэты прывілей не быў адхілены, бо першыя каноны кодэксу гавораць розныя рэчы, якія прывілеі застаюцца, якія адхіленыя, ці яны яўна супярэчаць праву, ці не супярэчаць праву. Напэўна, скажем так, члены манаскіх інстытутаў аб гэтым павінны ведаць. Бо, кажуць, кожнаму манастыры свой устав, да? Напэўна, у кожных гэта прапісана, напэўна, у кожнага ёсць свае прывілеі, у адных адні, у другіх другія. Вось тут трэба глядзець сапраўды на тыя дакументы, якія ёсць. Да? Бо дапускаю, і так я таксама ведаю сітуацыю, што сапраўды здараліся такія сітуацыі, што нейкія канкрэтныя члены манаскага інстытута часамі ў нейкім канкрэтным месцы, напрыклад, і маюць такі прывілей адпускаць там, напрыклад, грахі ці аборту, ці нейкія іншыя зарэзервіраваныя, напрыклад, біскупу спецыяльнаму з апостольскай сталіцы хутчэй за ўсё не. Хаця всякое можа быць. Разумею. Дзякую шчыра. Яшчэ такое пытанне вось так узнікла ў мяне ў галаве. Гэта адносне назначэннем, бо наколькі я ведаю, таксама у нас у Беларусі вось епіскапат назначае таксама так званага экзарцыста. І вось магчымасць споведзі у гэтага экзарцысты і прабачэння грахоў. Бо часцей за ўсё, ведаю, у свеце назначаюць экзарцыстам таксама члена некай супольнасці законнай. Вось. А тут так было сказана, што дае дазвол часцей за ўсё толькі той біскуп дыцэзіі, на якой ён прыпісан. А калі вызначаюць яго экзарцыстам? Ну, значит, тут трэба сказаць, што зусім розныя рэчы. Прыманне сакраменту споведзі і экзарцызм. Экзарцызм — это не сакрамент, это сакраменталія. Гэта яго дзейнасць сама вельмі часта таксама ў гэтым моманце моцна злучана са споведзі. Ну, звычайна, калі чалавек экзарцыст, ну, хутчэй за ўсё, ён, скажем так, паўнамоцна споведь мае. Звычайна, альбо біскупы даюць дазвол. Права гаворыць так, што на тэрыторыі сваёй дыяцэзіі ардынарый можа ўстанавіць экзарцыста. І ўстанавіць не абавязкова са сваёй дыяцэзіі. Мы ведаем, што на Беларусь такі ёсць адзін айцец, францішканін канвентуальны, які... Ян Хернік, айцец Ян Хернік, так, якім з'яўляецца экзарцыстам, але ён ўсё дазвол на споведь мае. То есть ён мае, наколькі ведаю... Только пытанне такое, няма аўтаматам. Это зусім іншая рэч. Аддзельны дазвол павінен быць. Абсолютно так.
асобныя рэчы просто, поэтому вось. То есть можна спавядацца ў экзарцыста, можа не ў экзарцыста, але напэўна экзарцызмы, калі мы так уж закрануліся гэтай тэмы, ніхто не можа адпраўляць без дазволу ардынарыя. Это абсолютно забаронена. Абсолютно забаронена. З моцы права біскупы могуць это рабіць, таму што біскупы з'яўляюцца экзарцыстамі, альбо тыя святары, якім яны дэлегуюць сваю ўладу. Конкретно на пісьме. Паіменна, можа быць вусна. Тут, але канкрэтна паіменна павінен быць дазвол яўны біскупа. Не то, што мы кажам меркаваны, хіба што дазволіць. Не, ён павінен канкрэтна ведаць, ён павінен канкрэтна дазволіць на гэта. Дзякуй шчыра. І вось, зноў-такі мы ўжо казалі аб тым, што дазвол на споведь, ён святару даецца. Вось, і, напэўна, падчас самой цэлебрацыі споведзі, я ўжо ўспамінаў, што это было дадзена таму, каб не было пэўных надужыванняў. Заўсёды, як бы касцёл імкнуўся, каб споведь прымалі людзі сапраўды дасведчаныя, сапраўды мудрыя. Вось, і тут можам варта сказаць яшчэ такую рэч, якая датычыць небяспекі смерці. Калі ёсць небяспека смерці, то кожны святар, нягледзячы на тое, мае ён паўнамоцтва спавядаць ці не мае. Нават калі ён выдалены з духоўнага стану, можа быць такая сітуацыя, нават, то есть, паміж намі кажучы, калі ён ужо кінуў святарства, жаніўся, мае дзяцей, унукаў, праўнукаў, калі нехта знаходзіцца ў небяспецы смерці, гэты чалавек сапраўдным чынам удзяляе адпушчэнне ўсіх грахоў і прабачэнне ўсіх караў, усіх цэнзураў, гэтак далей. Бо сапраўды небяспека смерці — это сітуацыя вельмі паважная, і калі Бог дапусціў, што, напрыклад, няма нікога іншага, толькі вось гэты святар, які часамі па-людску кажучы ўжо не святар, як людзі часта гавораць, ўжо кінуў, ці не кінуў, ці ў пакараннях знаходзіцца, ці яшчэ невядома што з ім. Вось, у такую сітуацыю небяспекі смерці ён можа адпускаць усе грахі. Але гэта тады, калі няма звычайнага. Нават калі ёсць звычайны. Нават калі ёсць звычайны. То, што права так зарэзервуе, нават калі ёсць звычайны распарадчык, вось 976 канон якраз мне адкрыўся, і ён так гучыць. Кожны святар, нават які не мае паўнамоцтва прыняць споведь, пры небяспецы смерці, якая пагражае любым пенітэнтам, сапраўдным і годным чынам вызваляе іх ад усіх цэнзур і адпускае ўсе грахі, нават у прысутнасці зацверджана для гэтага святара. Ёсць розныя сітуацыі, вось, і чыталася пра розныя сітуацыі. Казалі, калі быў выбух у Амерыцы ў 2001 годзе, калі World Trade Center, там было некалькі былых святароў, якія хадзілі, людзям дапамагалі, удзяляем адпушчэння грахоў. Вось такая сітуацыя ёсць, касцёл дапускае, бо ўсё ж такі святарская ўлада застаецца. Як бы там ні было, бо дазвол на споведь — это ўсё ж такі, такое касцёльнае пастанаўленне, касцёльнае права, касцёльны закон, вось, які павінен быць, але разам з гэтым ён таксама дзейнічае. Вось. Далей, можа, яшчэ адну рэч, якую сёння хацела сказаць, я трошкі ўспамінаў пра яе, але паўтаруся, што адпушчэнне грахоў, дадзенае саўдзельніку ў граху супраць 6-й запаведзі дэкалога, з'яўляецца несапраўдным, акрамя небяспекі смерці. Узгадаем толькі нашым радыёслухачам, што гэта кранаецца перш за ўсё прыказанне не чужалож. 6-я запаведь. 6-я запаведь. Так, то есть некая катэхезу для моладзі праводзіў ўжо много гадоў таму назад, яшчэ як быў вікарым у катедры, пра гэта казаў, вось, і яны пытаюцца, дык што, як хадзілі разам бульбу красці, то можна распавядацца. Як бульбу красці. Красці бульбу нельга, канешне, але спавядацца можна. Але спавядацца з гэтага можна, нават калі разам хадзілі. Вось тут толькі 6-та. І гэта справа зноў-такі вельмі далікатная. Напэўна, сітуацыі былі. Касцёл так канкрэтна паставіў, асобны канон гэта выдзеліў. То есть, як бы, паказвае, наколькі сітуацыя таксама важная, наколькі яна не павінна паўтарыцца, хаця зноў-такі выключэнне робіцца ў небяспецы смерці. Не дай Боже, што здараецца. І безлюдная выспа. Самолет упаў, безлюдная выспа. Самолет упаў, вось, і гэтак далей. То есть, поэтому тут касцёл это дапускае, бо ўсё ж такі на кону стаіць збаўленне чалавека. Дзякую шчыра. А адносне вось часу, які даецца, бо мы казалі адносне вось такого вось памеру магчымасці святара спавядацца у сваёй дыцэзіі, а ці біскуп мае магчымасць даць на нейкі апределённы канкрэтны час
дазвол споведзі? Можа быць. Можа таксама. Так, можа быць. Бо заўсёды, напрыклад, калі гаворка ідзе пра членаў манасцкіх інстытутаў, мы ў дэкрэце заўсёды пішам, даецца дазвол на час побыту ў архідыяцэзіі, да, то есть манасцкім особам. То есть сок ён будзе 3, 5, 10 гадоў, колькі будзе прыпісана гэта дому архідыяцэзіі, столькі мае дазвол на споведь. Як место прыпіскі змяняецца, тады ўжо новы біскуп павінен. Разумею, дзякуй шчыра. Ёсць у нас таксама пытанне. Не ведаю, ці нам патэлефанавалі, ці гэта папросту даслалі, калі ласка. Піша нам спадарня, нумар якой заканчивается на 341. Слава Иисусу Христу! Надо ли исповедоваться в грехе, если есть вероятность его повторения? Грех этот не люблю, но искоренить его пока не в силах. Спасибо. Ну, ось, скажу так, не толькі ёсць сэнс, так нават трэба гэта зрабіць, бо можа жыццё паказвае, што больше жыцця мы спавядаемся з плюс-мінус адных тых самых грахоў. Яны нам непрыемныя, мы над ім пытаемся працаваць, але, на жаль, не адразу удаецца. Напэўна, то есть мы ўжо з пункту гледжання права казалі мінулы раз, трэба вызнаць усе свае грахі, як бы яны не паўтараліся, якія б цяжкія яны былі, бо мы верым, што Бог сваёй ласкай, міласэрнай ласкай іх змые. Сапраўды, і дапаможа нам змагацца са злом. Канешне, на жаль, не бывае так, што сёння паспавядаўся ад нейкіх рэчаў, ніколі гэта не паўтарыцца. На жаль, паўтараецца, на жаль, это непрыемна, на жаль, зноў-такі чалавек падае. Але заўсёды перад намі ці дарога Петра, ці дарога Юды. Чалавек падае, можна ў пакоры ўстаць, учыніць як Пётр, а можна пайці як Юда, закончыць. Поэтому тут, і тое, што Пётр паўстаў адзін раз, не азначае, што не падаў другі і трэці раз, бо згадаем, напрыклад, яго адносіны з Паўлам пазней. Павел яго добра там трапаў і вучыў. Першы сабор, калі пачытаем дзеі апосталаў, сапраўды бачна гэтая барацьба, не значыць, што чалавек не ўпадаў. Але, можа, на гэтым праяўляецца такая вялікая веліч Божай міласэрнасці, колькі б чалавек не ўпаў, колькі разоў, 100 000 разоў грэх не паўтарайся, калі мы з пакорай просім Божага прабачэння, Бог заўсёды з пакорай нам яго прабачае. Па-чалавечаму, быць можа, сэнсу няма, але па-божаму зусім інакш. Таму, не гледзячы, дарагія нашы радыёслухачы, на тое, што грэх паўтараецца, мы і так заўсёды ідзём, бо гэта таксама той крок, які мы робім наперад. Не проста упалі і ляжым, але паўстаём і нават ведаючы, што за хвіліну, быць можа, мы знову упадзём, мы крочым дзеля таго, каб дайсці да гэтай мэты. Я ў гэты момант узгадаю толькі крыжовы шлях, які мы вельмі часта ў касцёлах маем і практыкуем. І тыя моманты ўпадку Хрыста. Мы вельмі часта бачым гэты знак, сімвал упадку чалавека. Але калі б ён ляжаў, ведаючы, што знову ўпадзе, то мне здаецца, ён бы ніколі да мэты, да Галгофы не дайшоў бы. Дзякую шчыра вам за ваш тэлефонны званочак. На жаль, наш час падыходзіць да канца. Вельмі хутка неяк так мінае. Вельмі хутка мінае, але маем надзею, што яшчэ гэта не канец нашых разважанняў о сакраменце пакуты. Будзем далей разважаць, будзем таксама далей сустракацца. Захвочую вас, нашы дарагія радыёслухачы, пісаць, тэлефанаваць да нас. Пастараемся агучыць вашыя пытанні, знайсці гэты адказ, запрасіць адпаведных людзей. Дзякую шчыра тутай ксяндзу каноніку Дмітрію Пухальскаму за тое, што прыходзіць, за тое, што згадзіўся, за тое, што вядзе гэтую перадачу. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечныя. Радыё Марыя. На адной хвалі з Богам.